Матильда. Як ловяться миші? Ви не чули, що со мною здарилося у п'ятницю? Визирнула у вікно і що бачу? Лінда, сусідська котка, засяроджена глядить перед собою. Навіть не повітається. Ані мені не поздравить. Вертаюся з крами, а яна там усе тікує. Я і білізну помила, висушила, їсти зготовала, а Лінда сядіть і сядіть, як пуділа якоє. Устаю раніцей, а яна усе ще там. Питаюся, що ви тут так довго робите? Мишей чекаю. Каб котка чакала мышей. Где ваша годность? Гэта мыши мусять вас чакать и трымтеть от страху. Годинами глядеть у дирку. Ведайте, кольки вы часу сгубили. Я особисто усё зрабила по-иншему. Завабила б их у воду. Мыши не умеют плавать. А як вядома, хто топится, за соломинку ухопится. Достатково будете закинуть в воду и можете их вытягивать одну за одной. Цікавая думка, погодилася Линда. Але як мы их у воду завабим? Вы что, не чули про заклинальника у пацуков? Вось вам жалейка. У мышей добры музычны слых. Варта заіграць і ўбачыце, як яны за вамі пабягуць. Пакладзем праз ручай кладку. А вы пойдзеце на другі бераг і не лыс. Выскачыце на бераг, перакуліце кладку, тут мышам і гамон. План был выдатный. Шкода, что не спрацавал. Я б николи не подумала, что котка не умеет плавать. Не бяды, кажу. У меня есть лепшая идея. Мыши гулливые створения, на гэтым мы их и подловим. Цацки. Набудем им параплав. Просвідруємо у дні дірку і заткнем яє корком. Калі миші допливуть на середину ручая, я незауважно дам нирца, бо ниральниця я знакомітая. Витягну корок і параплав поді на дно. А ви вже будете з вудою на поготові. Увага, увага! Параплав «Залужжя» Жабацевичі отпливає на екскурсію. Перший рейс задарма. Починалося все чудово. Миші-гарезниці стояли у чарзе, каб покрутить колца. Усё ішло як па масле. Пакуль не надышоў час выцягнуць корак. Я сабе кажу, гэй, гоп. Але як я сказала гоп, то корак захрас мне ў горле. Я пачала задыхацца, дзюбу ніяк не магла з дзіркі выцягнуць.
Ну, гэтак не пойдзе. Завабіць мышэй у ваду – праблема. Але калі гара не ідзе да Магамэта, то Магамэт пойдзе да гары. Дзеля чаго ж існуюць гідранты і пажарныя шлангі? Але ж тыя мышы хітрыя, нечувана вынаходлівыя. Мы іх недаацанілі. Лінда, даражэнькая, забудзьцеся пра мышэй, гэта ўсё адно нездаровая ежа. Я б іх ніколі ў дзюбу не ўзяла, паверце. Піце малако. Гэта ж класічная кашэчая страва. І ведаеце, што здарылася? Не каб падзякаваць мне за параду, Лінда са мною зусім размаўляць перастала. Ну, рабі, як ведаеш. Няма рады, як не слухаеш парады. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.